У Баранавіцкім краязнаўчым музеі 9 мая заўсёды шматлюдна. Экскурсаводы ў тагачаснай форме, на экране дэманструюцца кадры ваеннай хронікі, а наведвальнікі цікавяцца ў першую чаргу экспазіцыяй, прысвечанай Вялікай Айчыннай. Вольга і Кірыл Саматыя прыйшлі ў музей усёй сям'ёй і нават узялі дзяцей сяброў. Мы ежегодно выходим на улицы нашего города, чтобы встретить ветеранов, подарить им цветы, чтобы в очередной раз осознать ценность этого праздника, потому что ежегодно ветеранов становится все меньше и меньше, и от этого праздник становится еще ценнее. Чтим традиции нашей, памяти деткам рассказываем, благодаря кому у нас мирное небо над головой. Між тым, з нагоды свята музей вырашыў, што называецца, выйсці з чатырох сцен. Прама на вуліцы можна было пазнаёміцца з гісторыяй партызанскага руху ў горадзе ў час вайны. Усе жадаючыя маглі таксама паспрабаваць сапраўдную салдацкую кашу, зрабіць памятныя фотаздымкі ў тэматычнай фотазоне, паслухаць вершы і нават паспяваць хорам песні ваенных часоў. Землю бережет родную, а любовь Катюша сбережет. 9 мая – это такой праздник, который нужно отмечать. Мы каждый год своей семьей выбираемся, вспоминаем, ходим в музей, смотрим всякие различные выставки, потому что я считаю, что нужно помнить про наших дедов, как они боролись. Мероприятия все, и митинг, и парад, и шествие ветеранов, и шествие полка, бессмертного полка. Все это надо, все это дело повторять каждый год, чтобы люди, и особенно молодежь, это дело не забыла, напоминать, и чтобы они это дело помнили. Вялікую цікавасць як сярод дзяцей, так і сярод дарослых выклікаў майстар-клас па зборцы і разборцы зброі. А самыя маленькія з задавальненнем узялі ўдзел у конкурсе малюнкаў на асфальце «Разам малюем перамогу». Але бадай самым масавым і відовішчным мерапрыемствам стаў велапрабег па памятных месцах вайны, які краязнаўчы музей упершыню арганізаваў сумесна з актывістамі гарадскога веларуху. Першым месцам стаў памятны знак на месцы яўрэйскага гета, ахвярамі якога ўжо ў першыя гады вайны сталі 12 тысяч чалавек. Очень радует, что сегодня мы собрались в таком многочисленном составе. Город нас поддерживает, и это радует. Мы к этому долго шли и долго стремились, чтобы совместно с городом проводить такие яркие, полезные и позитивные мероприятия. У святочным велапрабезе прынялі ўдзел каля сотні веласіпедыстаў. Алена Ракус, Юрый Печур, Мікалай Руцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».